можна пачынаць. Добрай... Нешта голас не гучыць. Ля-ля-ля. О, добра, так лепей. Добрай раніцы, сябры. Вас вітаю я, разумніца і прыгажуня. Прыгажуня і разумніца Кася. Баю-бай, баю-бай. Что? Баю-бай? Баю-бай. Топа, что ты спяваешь? Очаняты закрыв. Ты не тое спяваешь. Ты ўсё пераблытаў. Збеглі зайкі ўсе ў лясы. Перастань раніцай спяваць калыханку. Не магу, гэта не я. Баю-бай. Гэта яна сама спяваецца. Так, Баю-бай. хутенька павітайся з гледачамі. Добра. Добры вечар. Топа, які вечар? Зараз раніца. Раніца? Няўжо? А мне так спаць хочацца. Зараз перахочацца. Слухай маю каманду. На ранішнюю зарадку бягом! Доброй раніцы, сябры! Запрашаем вас на нашу вясёлую ранішнюю зарадку. І сёння я і мае маленькія памочнікі вырашылі ўзгадаць розных хатніх жывёл. І калі вы гатовыя, мы пачынаем. І спачатку ўзгадаем лепшага сябра чалавека сабаку. Давайте поставим ручки на пояс і паказваем, як сабака весела віляе хвосцікам. Вось так. Вось так. І раз, два, три, чатыры. Раз, два, три, чатыры. Раз, два, три, чатыры. Працягваем. Раз, два, три, чатыры. І апошні раз. Раз, два, три, чатыры. Выдатна, малайцы. А памятаеце казку «Волк і сямёра козлянят»? А давайте покажем козлянят. Вось такие у іх рожки. І робім бе. Малайцы. Бе. Яшчэ раз. Бе. Працягваем. Бе. Малайцы, яшчэ раз. Бе. Нахіляемся наперад. І бе. Яшчэ два разы. Бе. І апошні раз. Бе. Малайцы, опускаем ручки вниз. А до хатніх жывёл у госці прыскакаў зайка. Давайте мы покажем, як скачут зайки. Ставим лапки и начинаем. Раз, два, три, чатыры. Раз, два, три, чатыры. Скачем, скачем. Два, три. Раз, два. Яшчэ вышэй. Раз, два, три, чатыры. Апошнія разы. Малайцы, скончылі практыкаванне. Сябры, а у каго-нибудь з вас ёсць акварыум з рыбкамі? Вельмі добра. Зараз будем показывать рыбак. Плыве одна рыбка и другая. Вось так. Раз, два, три, чатыры. Раз, два, три, чатыры. Раз, два, три, чатыры. Дапамагу. Раз, два, три, чатыры. Раз, два, три, чатыры. И апошнія разы. Три, чатыры. Малайцы, скончылі практыкаванне. А зараз будем показывать маленького коника. И он так само хатняя жывёла. Ставим ручки на пояс и начинаем скакать. Раз, два, три, чатыры. Раз, два, три, чатыры. Выше, выше коленки. Раз, два, три, чатыры. Раз, два, три, чатыры. Малайцы. Сябры, а кого мы яшчэ не ўзгадалі? Так, маленького котика. Давайте зараз будем его показывать. Опускаемся на долоньки на коленки. Вот так. Тягнем спинку вверх. Прочнулся котик. А зараз униз. Скажем мяу. А зараз снова прочнулся котик. Спинка вверх. И мяу. Яшчэ раз. Спинка вверх. И мяу. Яшчэ два раза. Спинка вверх. И кажем мяу. И апошний раз. И мяу. Молодцы. Устаем. Сябры, вот сколько хатніх жывёл мы сегодня с вами показали. Але час развітвацца. До сустрэчы. Добра позаймаліся. Просто выдатна. Теперь можно и про ракету подумать. Ой, ой. Что?
приходили? Лесику приходили, и мне пришли. Ручка есть? На что? Ну, а чым мне свае думкі занатоўваць? Свою трэба мець, калі ты сапраўдны вынаходнік. Ай! Ой, якое прыгожае паліто! Мне такое вельмі пасавала б. Уга, знайшоў! Зараз справа, як закіпіць, як закіпіць. А якая шапачка! Я даўно такую шукала. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Топа, а гэта чыя ручка? Не ведаю. На паліцы ляжала, я і узяў. Топа, гэта моя ручка, любимая, а ты яе зламаў. Да я ж не спецыяльна, выпадкова. Націснула я на раз і ўсё. І ўсё? І ўсё. І ўсё кажаш? І ўсё? Кася, мультфільм пачынаецца. Мультфільм. Топа, цішэй, не перашкаджай глядзець. Кася? Кась, Кася, мне трэба нешта табе сказаць. Гавары. Выбачай мяне за тое, што я твою любимую ручку зламаў. Да выбачаю, канешне. Я ўжо і забылася пра гэта. Паглядзі лепей сюды. Бачыш, якая прыгажосць. А вось сюды паглядзі. Бачыш гэтую сумачку? Падабаецца? І мне. Кася, Ой, я зараз табе такую прыгажосць пакажу. Гэта нешта неверагоднае. Кася! Зараз, адну хвіліначку. Зараз. О, я ж казала, што я хусенька. Так, і раз, і два. Вось. а што там у цябе такое цяжкае? Гэта мой скарб. Скарб? Ага, мае любімыя модныя часопісы. Лісік мою скрынку добра ведае. Тут шмат часопісаў. І ў адным з іх быў фотаздымак неверагоднай зімовай куртачкі. Зараз я адшукаю, цябе пакажу. Зараз. Не, гэта тое, гэта таксама не тое. О, прывітанне! Вельмі рада вас чуць. Дзякуй за запрашэнне. Абавязкова прыйду. Да пабачэння. Хто гэта быў? А, мае сябры з музея. Якога такога музея? Вельмі цікавага музея кнігі. А ты адкуль ведаеш, што ён цікавы? Я там быў. Што? Быў? Без мяне? Кася, не злуйся. Ты зараз і пабываеш. І вы, сябры, таксама. Я на парозе вельмі цікавага музея. Так, не здзіўляйцеся. Музей гэты размяшчаецца тут, у Нацыянальнай бібліятэцы Беларусі. Гэта музей кнігі. Кого я бачу? Ой! Прывітанне, Топа! Прывітанне, спадарыня Таццяна. Вельмі рада цябе бачыць, мілы Топа. І вітаю вас, шаноўныя нашы гледачы. Вы прыйшлі ў незвычайны музей. Калі агледзецца навокал, то убачыце, што асноўным экспанатам у нас з'яўляецца кніга. Кніга расказвае сама пра сябе, пра сваю гісторыю. Беларуская кніга ў нас прадстаўлена на фоне сусветнай кніжнай культуры. Ой, як здорава, раскажаце мне? Абавязкова. І пачнем мы з самага пачатку, з рукапіснай традыцыі. Рукапісная кніга стваралася з розных матэрыялаў і рознай формы. Гэта і папірус, і бамбук. А індыйская культура паказвае, што кнігі ствараліся з пальмавых лісцяў. На гістарычнай тэрыторыі Беларусі выкарыстоўвалі розныя матэрыялы. Адзін з асноўных быў пергамін. І тут вы бачыце пергаменны скрутак. Пергамін – гэта матэрыял, створаны са спецыяльна апрацаванай шкурай жывёлаў. Яе добра апрацоўвалі
І толькі калі прыгледзецца, можна ўбачыць адрозненні ад паперы. А што гэта такое? Гэта Евангелие 17 стагоддзя, рукапісная кніга. Евангелі якраз стваралі вялікага фармата. Яшчэ вельмі прыгожа афармлялі. Тут мы можам бачыць ініцыял, застаўкі. Топа, як ты думаеш, колькі трэба было перапісчыку затраціць часу, каб стварыць такі рукапіс? Ну, я б за дзень справіўся. Ты, Топа, вельмі спрытны, але праца перапісчыка надзвычай складаная. Каб перапісчык стварыў такі рукапіс, яму патрэбны былі цэлыя гады цяжкай працы. Хочаш паспрабаваць стаць часова перапісчыкам? Канешне, хачу. Тады бяры інструмент. Чым пісалі перапісчыкі, як ты думаеш? Ну што за пытанне? Канешне, ручкай. Не, рукапісы пісалі пяром. Вось гэтым? Паспрабуеш? Ну, давайте. Ох, яшчэ старонку не напісаў, а ўжо лапкі стаміліся. Ой. А школьнікі кожны дзень выконваюць цяжкую працу перапісчыка. Яны перапісваюць тэкст з падручніка ў свае сшыткі і такім чынам працягваюць рукапісную кніжную традыцыю. Ой, ой-ой-ой, залатыя кніжкі! Кася, ты бачыла? О, табе б такую залатую. Так, Топа, як і людзі стараюцца прыгожа апрануцца, кніга заўсёды апраналася прыгожа. Аправу афармлялі з розных металаў, у тым ліку каштоўных. Золата, срэбра упрыгожвалі эмаллю, а тут тоўстыя драўляныя дошкі абцягнуты бархатам. Яшчэ адна рукапісная кніга. Не, Топа, гэта ўжо кніга друкаваная. Першыя друкаваныя кнігі былі вельмі падобныя да рукапісных. Тэкст друкавалі, а вось гэты ініцыял яшчэ рабілі ад рукі. Гэты старадрук другой паловы 15 стагоддзя, яму больш за 500 гадоў. Ой, Тацяна, а я недзе бачу гэтага чалавека. Дык гэта ж яму стаіць помнік каля бібліятэкі. Дакладна. І гэты чалавек Францыск Скарына. Ведаю. Францыска Скарыну ведае кожны дзіцёнак і дарослы. Бо ён наш першы друкар. Менавіта Францыск Скарына даў беларусам першую друкаваную кнігу. Ён не толькі арганізаваў выдавецкі працэс, але быў і перакладчыкам, пераклаў тэксты Бібліі на родную мову. Ён быў пісьменнікам, бо напісаў прадмовы і пасляслоўі. А яшчэ наш Скарына быў доктарам лекарскіх навук і батанікам. Ой, Тацяна, а у вас што, ў музеі і цацкі старажытныя ёсць? У нас у музеі ёсць шмат чаго цікавага. Паглядзі, калі ласка, сюды. Гэта што? Гэта паштоўка, якую можна накіраваць сваім сябрам у розныя краіны свету. Тут напісана 500 год беларускага кнігадрукавання. Менавіта гэту дату мы будзем святкаваць у наступным годзе. А тут пустое месца, каб самім стварыць паштоўку з дапамогай вось гэтых пячатак. На пячатцы вырезаны знак Скарыны, сонца і паўмесяц. Зараз мы створым паштоўку хендмейд сваімі рукамі. Націскаем І атрымліваем знак Скарыны. Кася, гэта табе.
Дякую вам, спадарыня Тацяна, мне было вельмі цікава. А можна я до вас яшчэ раз прыйду ў музей на заняткі і сяброў сваіх прывяду? Дарагі Топа, будзем рады бачыць цябе, тваіх сяброў і ўсіх маленькіх гледачоў у музеі кнігі Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі. До сустрэчы! Да сустрэчы! Топа, а давай загадкі загадваць. Давай! У каго будзе больш правільных адказаў, той і перамог. Згодны! Той і прыз атрымае. Згодны! А які прыз? Ну, якая-небудзь прыгожая заколачка ці бранзалетик. А на што мне заколачка? Мне заколачка не патрэбная. Ну, мне, як пераможцы, іншага і не трэба. А чаму пераможца ты? Як чаму? А хто? А чаму не я? Таму што перамагу я. У мяне ёсць кніжка з загадкамі, і я яе на памяць вывучыла. У мяне таксама ёсць, во! І ў цябе? І ў мяне. Я таксама сваю кніжку загадак добра ведаю. І зараз праверым. Зараз дазнаемся, хто пераможа. Ага, я пачынаю. Пачынай. Слухай, ішоў даўганогі, не глядзеў дарогі, у зямлі ўвес, вашым ножкам грэзь. Ну, адказвай. Гэта, Касечка, дождь. Цяпер я. Ну, Так, вось гэту. Хто ўсю ноч па даху б'е, ды пастуквае, і мармуча, і спявае, закалыхвае. і гэта, Топачка, дождь. Так, дождь, лік пакуль 1-1. О, скайп, адкажы. Мгм. Цікава, хто з намі на сувязь выходзіць? Так. Привитание, меня зовут Михайловская Надея, а пытание у меня такое. Откажите, коли ласка, чему листопад листопадом зовется? Ух ты! Выдатнае пытанне. Шкода, што лесіка няма. І без яго справімся. Ну, добра, адказвай, калі ты такі разумны. Лістапад. Трэці апошні месяц восені. Пра яго кажуць у лістападзе гола ў садзе. Як думаеш, чаму? Ну, таму што на дрэвах ужо амаль няма лісточкаў. Сцюдзёныя вятры зрываюць з дрэў апошнія лісце, ганяюць яго па зямлі. Пра гэты месяц і прымаўкі ёсць. Лістапад – смярканне года. І лістападаўскія ночы да снегу цёмныя. І вершыкі «Вецер рад у лістападзе пагуляць у голым садзе». Эй, якая ты, Касечка, разумная. Дякую. Я і не ведаю. Будзеш зараз ведаць. А яшчэ у лістападзе холадна ўжо ў лесе звярам. Адны ў цёплае футра апранаюцца. Другі ў спячку кладуцца да вясны. А я не кладусь. Ну, ты асаблівы мядзведзік, а ўсе астатнія твае суродзічы ўжо зусім хутка схаваюцца ў бярлогі і пачнуць смактаць лапай. Усё так, пацвярдждаю. А яшчэ лістапад называюць паўзімнікам. Ці зазімкам. Бо ў ім здараюцца першыя маразы і лёгкі сняжок. Кажуць, лістапад зіме сцежку пракладае. Ай, хутка стане. Зусім холадна. А я не люблю, калі холадна. Топа, прэч сум! Хутчэй уключай мульціварку. Ну что, привітанне, лес? Привітанне, рысь! Ай, ну чого адварочваешся ад нас? Не чакала? Ой, некуды, мы-то накіравана ідзе. Напэўна, нейкія справы ў яе. Але чаму раней не выканала іх? Ведала ж, што мы ў госці прыляцім. Я папярэджвала. Ой, прыгожая кошачка, правда? Але ўсё ж не раю яе злаваць. Хай сабе займаецца тым, што запланавала, а мы здалёк за ёй паназіраем. Чаму, пытаецеся вы? Чаму яе нельга пагладзіць? Яшчэ адно пытанне чую. О, сябры,
Рысь, гэта драпежнік, разумееце? А драпежніка не чапай, і ён цябе чапаць не будзе. Калі ў рысі час палявання, яна вельмі цярпліва сядзіць у засадзе, а нападае з блізкай адлегласці і знянацку. Праўда, калі паляванне безвыніковае, а ахвяру не пераследуе, рысь аблюбавала змяшаныя лясы. Яна аддае перавагу глухім, маладаступным участкам з заваламі, бураломамі. Дзе водзіцца шмат дзічыны, там і рысь. Зайцы, касулі, маладыя алені, лосі заўсёды павінны быць напагатове. Ой, якія вочы! Паглядзіце, пільныя, уважлівыя. І я б не сказаў, што добрыя. О, каго яна так выглядае? Няўжо вось гэтага звярка, янатападобнага сабаку? Ой, будзем спадзявацца, што з ім усё будзе добра. Янатападобны сабака ў Беларусь быў завезены каля 80 гадоў таму. Для яго зрабілі штучныя норы, падкормлівалі мясам і рыбай. Янатападобныя сабакі хутка асвоіліся і палюбілі змяшаныя лясы, невялікія пералескі, што мяжуюць з балотамі. Іх можна таксама ўбачыць у зарасніку кустоўя і трыснягу па берагах рэк і азёр. Працяглыя беларускія зімы янатападобны сабака перажывае у сне, як мядзведзь. Так што нам пашчасціла, што мы яго ўбачылі да зімы. Пытаецеся, што ж ён з такім апетытам есць? Увогуле, янатападобны сабака не адмовіцца ад насякомых, рыбы, жабак, ягад, грызуноў. Прыгледзьцеся, яго мордачка на мышыную падобная, гэткі ж востры носік і круглыя вочкі. Ой, ну, не будзем перашкаджаць махнатаму. Тым болей, што і нам час вяртацца. Пажадаем лясным насельнікам усяго добрага і дамоў. Полетели! Ну што, сябры, надышоў час развітвацца. Мы жадаем вам цёплага, яскравага, Паспяховага і вясёлага дня. Не забывайцеся, мы сустрэнемся з вами заўтра зранку. У нашым добраранку! Абяцаем, будзе шмат